Мільйонная вуліца, гнілое балота, лячебніца Брука. У апошнія гады гэтая назва са старажытнай гісторыі Гомеля сталі вядомыя шмат якім гараджанам, хоць інтарэс да сваёй гісторыі сёння характэрны не толькі для жыхароў абласнога цэнтра. Вёска Дабрынь Іецкага района у пісьмовых крыніцах вядомая з 18-го стагоддзя, але і гэтага адносна невялікага з гістарычнай кропкі гледжання часу хапіла, каб тут з'явілася шмат таямніц. У першую чаргу гэта тычыцца мясцовых тапонімаў: Варына Паляна, Карлава балота і Сераброва штаны. Гэта назвы розных частак вёскі. Пэўны час большасць жыхароў нават не задумывалася над прычынамі іх узнікнення, але потым гісторыю вырашылі вывучыць больш дакладна і даведаліся шмат цікавага. Дзяўчына пайшла жыта жаці і радзіла. Тут когда-то поле было жыта, і радзіла на паляначкі. Вот і пайшло оттуда названне Варына Паляна. Есть названне Карлава балота. Спірзаводзі памешчык быў Карл, звалі яго, владзеля спірзавода. Батрак украў мяшок жыта і панёс, і ў балоце ўтапіўся. А то ли пошло название Карлова болота. На жаль, некага асобнага друкаванага выдання, у якім былі б сабраныя ўсе звесткі аб гісторыі вёскі, у Дабрыні няма. Хоць калі б такую кнігу рыхтавалі, абавязкова дапоўнілі б яе яшчэ і спісам мянушак мясцовых жыхароў. Некалькі гадоў таму пры сельскай бібліятэцы стварылі аб'яднанне спадчына, члены якога і высветлілі, чаму людзей па афіцыйных прозвішчах часта нават і не клічуць. У нас у вёскі вельмі багата канаводаў. І вось калі нехта прыязджае і пытае, дзе жыве Рыгор канавод, ніхто не ведае. А калі спытаецца, дзе жыве Рыгор варэнік, дык яго ведаюць усе. І вось гэтыя варэнікі, дзікія, гэта мянушкі наша вёскі. Да вывучэння і захавання мясцовай культуры ў аграгарадку Дабрынь падышлі комплексна, пачынаючы ад стварэння дэкаратыўна-прыкладнога куртка для дзяцей. Пры жаданні тут можна прадэманстраваць свае здольнасці ў вырабу нейкіх рэчаў з матэрыялаў, якія ў вяскоўцаў заўсёды пад рукою, саломы ці дрэва. Апошняя, дарэчы, у гэтых мясцінах карыстаецца асаблівым попытам. Продкі сучасных сельчан актыўна займаліся бондарствам. Некаторыя бочкі, вёдры, кадушкі і цэбры захавалі да гэтага часу. Чым у Дабрыні так само вельми гонораться. Старые вещи – это всегда память, это ретро. И когда дедушки приходят и рассказывают своим внукам, что для чего предназначалась та или иная вещь, при помощи чего она делалась, многие не знают из детей даже, что это такое. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Ейский район.